Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і вось такі нечаканы нядзельны стрым мы вырашылі зладзіць. Ну, можа быть, вы самі зразумееце, з якой нагоды, а можа без нагоды, можа просто мы вырашылі з вами сустрэцца, пагаварыць, абмеркаваць надзённыя пытанні з вами. А першым нашим з гостем падчас гэтага нечаканага, а можа і чаканага эфіра будзе кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, сябра координацыйнай рады Павел Латушка. Вітаю вас, спадар Павел. Вітаю, доброй раніцы. Спадар Павел, ну, тое, што сёння адбываецца ў Беларусі, што там чамусьці называюць выбары, а тут называюць альбо не выбары, альбо электаральны рытуал, альбо яшчэ якім-небудзь чынам. Як вы ўспрымаеце гэтую падзею з досведу? Ну, ўсё ж такі перажылі, пабывалі, прысутнічалі, бачылі не адныя выбары. Якія параўнанні, якія эмоцыі ад вось гэтай кампаніі? Я хацеў бы пачаць з добрай навіны. Лукашенко прайграў. Ён прайграў, і гэта зразумела, і не трэба чакаць сённяшняга вечара. І паспрабую матываваць у тым, што абаргументаваць, таму што нават яшчэ, калі выбары не пачаліся, так званыя выбары, ён ужо прайграў. Мы бачым, якая ёсць рэакцыя Захада. Рэакцыя Захада абсалютна адназначная. Гэта першае не выбары, гэта фарс, не адпавядаюць ніякім стандартам, то есть не толькі там нейкім, некаторым, увогуле ніякім стандартам дэмакратычным, і шмат хто заявіў аб тым, што не будуць прызнаваць Лукашенку, пачынаючы з 26 студзеня як прэзідэнта Беларусі. Ён прайграў, таму што не змяніў палітыку. Заяву ўжо зрабілі Еўрапейскі парламент, ён заклікаў, каб усе сябры, члены Еўрапарламента, Еўрапейскага саюза не прызналі Лукашенку. Учора Кая Калас, верховны камісар па знешняй палітыцы Еўрапейскай камісіі, вельмі адназначна сказала аб тым, што непрызнанне гэтых выбараў. Старшыня еўрапейскага парламента Міцола зрабілі заявы Сенат Польшы аб непрызнанні Лукашэнкі, кіраўнік Сейма Літвы, Сейм Латвіі, шмат які іншыя палітыкі і дзяржавы. Спадзяемся, што такую пазіцыю зоймуць і Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну, зразумела, што будуць выключэнні. Тут таксама, разумець, можа, там Венгрыя, Славакія вельмі хоча сябраваць з Лукашэнкам, ну, яны і з Пуцінам сябруюць, але ён прайграў гэтыя выбары, і тут вельмі дакладны месседж для яго. Калі ён не зменіць палітыку ўнутры Беларусі, будзе для яго яшчэ больш. Яму трэба рыхтавацца, як учора напісала савецкая Беларусія, што мы ўведзем войскі ў Маларыту. Ну, бачылі гэты жарт, да, пасля фейкавай публікацыі, што Ціхановская перадала мне ўладу. Вось, ну, дарэчы, што калі Лукашенко, мы прыходзім з ідэяй дамовіцца. Так вось, Лукашенко, мы прапаноўваем дамовіцца. Калі ты не здольны дамовіцца, то будзе толькі горш. І гэтае горш будзе толькі павялічвацца. А ў выніку мы ўвядзем войскі ў Маларыту. Ну, але калі сур'ёзна, сапраўды, яму будзе горш, бо Захад не папаўзе на каленях да Лукашэнкі. Захад не будзе прасіць яго штосьці зрабіць. Ён разумее дакладна, бо ён сёння на прэс-канферэнцыі нават ужо раніцай сказаў: а што мы гатовы, але мы да вас на каленях не будзем паўсці. І Захад не будзе паўсці. Захад не будзе ініцыяваць ніякіх кантактаў з Лукашэнкам, пакуль ён не дасць дакладны месседж і не пачне змяняць унутраную палітыку, спыніць рэпрэсіі і вызваліць палітзняволеных. Вось з гэтага можа пачацца камунікацыя. Я чытаў у адным з тэлеграм-каналаў, у вас ёсць вельмі часты госць, штотыднёвы госць, які сказаў, нават схему распісаў, як гэтай перамовы трэцяй краін. Ну, калі пісаць такія схемы, трэба трошкі працаваць у дыпламатыі, разумець, што такое дыпламаты. Еўрапейскі саюз, як буйнейшы інстытут у міжнароднай палітыцы, не будзе праводзіць перамову ў трэціх краінах. Гэта першае. Это будзе проста абраза Еўрапейскага саюза. Перамовы могуць адбыцца толькі на тэрыторыі Еўрапейскага саюза. Яны могуць пазней, конечно, адбыцца і на тэрыторыі Беларусі, калі ўжо будуць нейкія крокі і зрухі. Што тычыцца таго, а хто можа быць перамоўшчыкам з беларускага боку? Рыжынкоў пад санкцыямі. Рыжынкоў не зможа прыехаць у Еўрапейскі саюз. Ён можа прыехаць у Еўрапейскі саюз, калі з яго здымуць санкцыі на візавыя абмежаванні. Але каб іх знялі, он павінен зрабіць крокі. Лукашенко павінен зрабіць крокі, даць візу на ўезд Лукашенку, Рыжынкову ў Еўрапейскі саюз. Ён павінен
спыніць рэпрэсіі, вызваліць палізняволеных. Хто жа можа весці гэтыя перамовы? Намеснік міністра замежных спраў. Як гэта было ў 15-16 годах, 17-м. Гэта была Алена Купчына, якая па загадзе Макея ездзіла у Бруссель, што другі тыдзень, усе еўрапейскія сталіцы. І на ў Парыжы была, калі я працаваў амбасадарам, уже 5 разоў на кансультацыях. У Мадрыдзе 34 разы. Гэта было колькі паездак у той час, калі нават Беларусь выступала пасярэднікам у сітуацыі з вайны в Украіне. Да? Зараз хто паедзе? Амбразевіч. Юрий Амбразевич апошнім часам выказвае такую пазіцыю, што ён недамаўляльная асоба. Ён не ў стане весці перамовы. Он будзе весці перамовы як Лукашенко. Вось мы які ёсць, не падабаецца і да пабачэння. То есть няма перамоўшчыка, разумееце? Пяткевіч у Еўрапейскі Саюз не паедзе. Я не прымуць нават з пункту гледжання пасады. Таму на сённяшні дзень нават перамоўшчыка няма з беларускага боку. А з другого боку, тут памылка, я кажу, што ніякай Швейцарыі Еўрапейскі Саюз перамоў не будзе. Тут пераблытаў спадар Усаў сітуацыю ЗША, Расія і Украіна. Гэта абсалютна іншая сітуацыя. Таму Захад ужо навучыўся, наеўся беларускай бульбы ад Лукашэнкі, і ён разумее, што Лукашенко павінен зрабіць канкрэтныя крокі, даказаць сваю суб'ектнасць. Бо сёння ён просто той чалавек, які лапоціць просто языком. Тым не менш, вось сёння ён, як вы кажаце, налапаціў языком у адказ на заявы з боку рознага ўзроўню чыноўнікаў Еўрасаюза ад непрызнання і яго легітымнасці гэтага выбару. Я цытую: «Признаете вы там в Евросоюзе эти выборы, не признаете, это дело вкуса». Старая песня. Как вы говорите, мне фиолетово, как вы признаете наши выборы или нет. Мне главное, чтобы белорусы признали эти выборы, и спокойно они завершились, как и начались. Ну, тут, безумовно, два, конечно, супярэчлівых дакладней. Не супярэч, но два момента. Першае, ну, по великому рахунку, ну, атрымліваецца, яму заўсёды было фиолетово, что выборы не признаюць, тому что по выніку у той ці іншай ступені, але супраца с Лукашенком працягвалася. Союз вёў. І тут, конечно, ситуация можа змяніцца толькі ў адным рэчышчы, у адным кантэксце. Калі Трампу удасца прымусіць Пуціна да перамоваў з Украінай, і гэтыя перамовы скончацца больш-менш станоўчым вынікам, а мы ведаем, што Расія дамагаецца зняцця санкцый. Мы пакуль не чулі пазіцыю Украіны, але, наколькі я разумею, яна не будзе вельмі задаволена ад таго, каб здымаць санкцыі ад Расійскай Федэрацыі. Як можна зняць санкцыі з Расійскай Федэрацыі, калі яна кантралюе, акупуе вялікую частку тэрыторыі суверэннай дзяржавы? За што зняць санкцыі? За тое, што яны спынілі агрэсію? Ну, прабачце, але вы кантралюеце далей значную тэрыторыю Украіны, незалежнай дзяржавы. Але Путін хоча зняцця санкцый. Калі зняццё санкцый не адбудзецца, калі не будзе першую чаргу гэтых перамоваў, Трамп ужо так, як савецкая Беларусь напісала. Лепш дамовіцца сёння, да? Лягчэй сёння дамовіцца. А заўтра мы ввядзем войскі ў Маларыту. Заўтра Трамп абнізіць кошт на нафту. І што адбудзецца з рэжымам у Расіі, што адбудзецца з рэжымам Лукашэнкі. Ён сядзіць такі сёння царок, да? І ўсім паказвае, які ён моцны і сильны. Я пагляджу на яго, калі нафта, кошт на нафту будзе ніжэй за $44, калі гэтая нафта будзе з мінусам перапрацоўвацца і з мінусам прадавацца, што ён будзе рабіць з Мозырскім і Наваполацкім нафтаперапрацоўчымі заводамі? Як ён будзе трымаць эканоміку? Калі калійны ўгнаенні таксама не будуць прадавацца, а лагістыка вельмі вяліка, калі цэны не вырастуць. Яму нічым не будзе скампенсаваць. Таму ён зараз героем можа выглядаць перад журналістамі. Ну, ён заўсёды ж сабе так паводзіў. Але, я думаю, рэальна ён усведамляе гэтую сітуацыю. Ён просто публічна, конечно же, не можа здаць. Ему прапановваюць там перамовы нямецкі журналіст з апазіцыяй, перамовы з Захадам. Кажу, да ні з кім я не буду перамаўляцца. Вось моя апазіцыя, гэта канапацкая і камуністы. Да? З іншага боку, калі я чытаю Усава прапанову, десь ён кажа, на тэрыторыі трэцяй краіны павінны сесці і дамовіцца. Там алгарытм распісаў. Ну, все гэта штучныя алгарытмы, але, прабачце, ну, нема там дэмакратычных сілаў. І што мы тады атрымліваем? Мы атрымліваем кансервацыю сітуацыю Беларусі. Ніякіх дэмакратычных зменаў не адбудзецца, калі там не ўдзельнічаюць дэмакратычныя сілы.
бо мы не ставім галоўнай мэты змены палітычнай сітуацыі ў краіне, змены палітыкі рэжыму альбо змены самого рэжыму ў Беларусь. Гэта наша галоўна. Я чытаю таксама апошнім часам. Давайте пачнем перамовы, бо трэба ратаваць незалежнасць. Уявіце сабе незалежную Беларусь без свабоды. На сённяшні дзень той, хто прапаноўвае размаўляць з Лукашэнкам, і мы чуем гэтыя галасы, нават іх ужо цытуюць прапаганда, паказваюць па тэлебачанні прапагандысцкім, вельмі дасведчаных, ужо столькі гадоў, дзесяцігоддзяў працуючых на дэмакратычнай змены Беларусі палітыку, якія кажуць, трэба з Лукашэнкам размаўляць, трэба вось Еўрапейскі саюз дрэнны, ён знішчае незалежнасць. Окей, мы уратуем штучную незалежнасць без свабоднага беларускага народу, а хто у сітуацыі, калі памрэ Лукашенко, будзе ратаваць гэтую незалежнасць? У кайданках беларускі народ? Беларускі народ не свабодны, увогуле народ не свабодны, не ўратуе незалежнасць. Усё гэта будзе ілюзія незалежнасці, бо толькі народ з'яўляецца гарантам незалежнасці, толькі ён можа быць суб'ектам, які можа захаваць гэтую незалежнасць у крытычны момант, калі рускія войскі прыйдуць, бо галоўная ж зараз пагроза рускія. Вось давайте размаўляць з Лукашэнкам, таму што рускія прыйдуць, пасля Лукашэнкі яго скінуць. Так вось пасля Лукашэнкі хто будзе гарантаваць? Несвабодны беларускі народ, таму трэба змагацца і за свабоду, і за незалежнасць і за свабоду. Немагчыма адно без іншага. Немагчыма, не будзе незалежнай краіны без свабодна у нашай сітуацыі. У нашай рэгіянальнай сітуацыі Беларусь не будзе незалежнай, калі не будзе свабодным беларускі народ. Таму наша стратэгія на двух накірунках. Наступная адказнасць. Мы можам казаць пра свабоду без адказнасці. Немагчыма, бо калі над намі будзе панаваць чалавек, які злачынец, значыцца, мы не будзем свабоднымі. Значыцца, трэба прывесці да адказнасці гэтага чалавека. Таму я кажу, незалежнасць, свабода, адказнасць. Вось гэта тры элементы стратэгіі. Хтосьці проста піша пасты, а хтосьці па гэтых кірунках працуе. Мне яшчэ вельмі, хачу яшчэ раз паўтарыць, все накінуліся на санкцыі. А як дрэнна санкцыі? А што прапаноўваюць узамен для таго, каб вызваліць палітзняволеных? Санкцыі. А хто працаваў на гэтай санкцыі? Офіс Ціханаўскай, Народнае антыкрызіснае ўправленне, аб'яднаны пераходны кабінет. Весь гэты час мы працавалі на тое, каб стварыць гэты кулак, гэту моц і сілу. І сказаць, вось, гэта моц, вызваляй. А ўсе зараз крычаць, ой, Латушка, оказывается, санкцыямі знішчае Беларусь. А адначасова гэты же чалавек кажа, давайте санкцыямі памяняем на палізняволеных. У нас імператыўнасць пазіцыі не ў санкцыях, у нас імператыўнасць пазіцыі вызваліць зняволеных. Вось у нас ёсць імператыўная, абсолютно адназначная, незменная пазіцыя. Мы ставім умовы вызваліць палізняволеных, спыніўшы рэпрэсіі, спыніць вайну, спыніць гібридную вайну, правесці следства па Белаве. І вось санкцыі. Санкцыі на гэта мяняюцца. Вось, але імператыўнасць пазіцыі, а не санкцыі. Но яны жа прадаюць усе гэтай палітыкі, якія на гэта не працавалі, менавіта гэта. І крытыкуюць, кажуць, якія вы дрэнныя, вы здраднікі, вы робіце... Соры, ну это ж просто падман. Падман людзей, якія слухаюць, глядзяць, просто падманваюць. Ну, яшчэ гаворыцца так, што калі ўводзіць санкцыі, то Латушка і Ціханаўскія там офіс скажуць, што мы далучыліся, мы там спрычыніліся да ўвядзення санкцый, а калі паўстае пытанне, давайте санкцыі мяняць на палітвязняў, то яны кажуць, ну это ж Еўросаюз вырашае, мы тут уплыву не мажам. Я ва ўсіх эфірах, можна праглядзець усе мои віды, пастаянна паўтараю, у нас ёсць дакладная пазіцыя, мы кажам Лукашэнку, ты ведаеш, што зрабіць. Ты лепшы эксперт у свеце па санкцыйнай палітыцы. Ты лепшы эксперт, як зняць санкцыі. Ты ведаеш, спыні рэпрэсіі, вызвалі палітзняволеных. 500, 1000, я казаў у мінулым эфіры, прабачце, што кажу так лічбамі пра людзей. Вызвалі, і будуць змяняцца санкцыі. Я сказаў, калі ён правядзе расследаванне па Белаве і вызваліць палітзняволеных, я першы, хто буду прапаноўваць, апеляваць да Еўрапейскага саюза зняць санкцыі. Але гэта так проста на словах. А ў рэальнасці гэта вельмі цяжка. Таму што, прабачце, дроны летаюць над Беларусі, таму што рускія збіваюць азербайджанскія самалёты, таму што не будзе рэйсаў Белаве ў Еўропу просто так, таму што узаемныя рэйсы павінны пайсці, а заходнія кампаніі паляцяць, дасць ім еўрапейскае гэта агенцтва па надзору за бяспекай палётаў права лётаць у Беларусь. Гэта вялікае пытанне. А што на гэта скажуць краіны, такія як Польша, Чэхія, Германія, бяспека, калі сюды уязджаюць тыя людзі, якія пазней робяць дыверсіі. Яны зараз глядзяць з гэтага пункту гледжання.
І гэта зразумела, нам гэта баліць, бо гэта перашкаджае нам для камунікацыі людзей, каб людзі ездзілі, але яны глядзяць пункту леч свае бяспекі. Таму гэта зноў папулізм. Ведаеце, шмат палітыкаў выйшла і просто расказвае такія байкі. Вось байк, вось гэта трэба зрабіць. І тут, а яны не хочуць. Сур'ёзна. Калі вы палітыкі сур'ёзныя, вы прааналізуеце сітуацыю. І адкрыта скажыце людзям, што рэальна з гэтага, а што нерэальна. Это просто таксама баўбатня. Спадар Павел, вось вы узгадалі пра адказнасць і мы пачалі нашу размову з рэакцыі Еўросаюза, краін захада на гэтыя так званыя выбары. У той жа час вы зараз падчас слуханняў у каардынацыйнай радзе наконт прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці сказалі, калі я не памыляюся, папраўце, сказалі пра тое, што на вялікі жаль зварот Літвы ў міжнародны крымінальны суд іншыя краіны не падтрымалі. То есть чаму атрымліваецца так, што яны ўсё ж таки выступаюць супраць, заяўляюць пра нелегітымнасць, а вот такой падтрымкі няма? Пакуль не падтрымалі. Мы атрымалі некалькі негатыўных адказаў. Я гэта пацвярджаю і з боку уплывовых краін сябраў Еўрапейскага Саюза. Таму ва ўсёй публічнай і непублічнай камунікацыі, і сёння будзе прэс-канферэнцыя ў Варшаве, дзе будзе таксама вельмі шмат заходніх СМІ, запісалася 40 заходніх СМІ вось праз паўгадзіны. Я буду пра гэта казаць. Бо для мяне таксама незразумелая гэтая сітуацыя, калі мы кажам беларусам, трэба верыць у дэмакратыю. Дэмакратыя – гэта эфектыўны інструмент кіравання. Дэмакратыя будуецца на прынцыпах павагі, пашаны правоў чалавека. Але перадусім дэмакратыя будуецца на законе, на праве. Праўда? Калі гэтае права выконваецца, і калі чалавек асоба зрабіла злачынства, незалежна ад таго, якую яно пасаду займае. Ці прэзідэнт, мы бачым, затрымліваюць і прэзідэнтаў, праўда? Ці прэм'ер-міністр. Крымінальная справа нават тут у Польшы, уже я не хачу ацэньваць палітычна, але таксама вось кажуць пра крымінальную справу. Неважна, якую ты пасаду займаеш, галоўнае гэта права. І адказнасць павінна наступіць. То што нам казаць беларускаму народу? І вось гэтае пытанне я ставлю падчас сустрэч і з міністрамі замежных спраў, тых краін, якія адмовілі, і з намеснікамі міністраў. Але, вы ж ведаеце, я аптыміст. Пакуль не ўсе краіны адказалі, мы працягваем гэты дыялог, мы размаўляем, і на гэтым тыдні былі, напрыклад, і добрыя навіны, што, магчыма, будзе падтрымка. Але гэта цяжкая праца. Вось я бы прасіў тых, хто сёння гэты розны тэмп падымае, давайце на гэта накінемся. Я прасіў бы спікерку Каардынацыйнай рады, Анжэліку Мельнікову, і тут публічна звяртаюся да яе, хоць у нас сябра нашай кааліцыі, я спадзяюся, што она мяне падтрымае, апублікаваць, хто з членаў Каардынацыйнай рады па прозвішчах прагаласаваў за прыняцце дэкларацыі аб адказнасці Лукашэнкі за злачынствы, якая зараз менавіта галасуецца ў гэтай, вось засталося 40 хвілін да канца галасавання. Хто прагаласаваў супраць, а хто ўстрымаўся? І звяртаюся да вас, да журналістаў. Запытайцеся. А хто прагаласаваў за адказнасць Лукашэнка, а хто супраць, а хто ўстрымаўся? І няхай тыя, хто супраць, вытлумачаць, тыя, хто ўстрымаўся, таксама вытлумачаць. У нас там ёсць такі хлопчык-зайчык у Каардынацыйнай радзе. Я пытаюся у хлопчыка-зайчыка, прабачце, вы пайшлі на выбары, вы паказалі сваё прозвішча імя, а пазней засакрэцілі сваё прозвішча імя. І вы, як хлопчык-зайчык, атакуеце ўсіх у Каардынацыйнай радзе. Атакуеце, ствараеце там нейкія інфармацыйныя, там канфлікты персанальныя. Прабачце, а што вы пазней скажаце вашым выбаршчыкам, калі прыйдзе час? Вы былі хлопчыкам-зайчыкам ці Петром Петровичам? Кім вы былі? Гэта жа дзіўная рэч. У парламенце, у протапарламенце, окей, ёсць дэлегаты, якія прыкрыліся псеўданімамі і атакуюць іншых. Гэта ж дзіўна. Вось я думаю, што гэта я не хачу казаць, што мы вучымся дэмакраты. Гэта не вучыцца дэмакраты. Гэта просто падман дэмакраты. Вось гэта сапраўды падман. Давайте, як журналісты, разбірацца, хто такі хлопчык-зайчык. І як яны, хлопчыкі-зайчыкі, гэта і галасуюць, правда? Все ведаюць пазіцыю Паўла Латушку. Адкрытую і абсалютна адназначную. Я за тое, каб Лукашенко сядзеў у турме. Каб ён быў у горадзе Гага, альбо футбаліст гэты. Ёсць каманда вельмі добрая ў горадзе Гага, называецца МУС, ёсць галоўны трэнер Карим Хан. Вось там ён павінен, як футбаліст, ён жа недавно казаў, што ён футбаліст падчас сваіх так псеўдавыбараў, да? Вось там ён павінен зыграць гэтай камандзе. Так вось, у мяне адкрытая пазіцыя.
Я лічу, што калі ты член Координацыйнай рады, адкрыта і заяўляй сваю пазіцыю. Ну тут самая смешная ў дадзенай сітуацыі, ну мы просто не по тэме, что калі там у Координацыйнай радзе там ці скажем выбаршчыкі ці там хто сочыць за дзейнасцю Координацыйнай радзе не ведаюць гэтых імён, то вось таксама задалі гэтае пытанне у тэлеграм-канале это толькі рэфарматары і рэфарматаркі, прыйшоў тур і сказаў, что вы не ведаеце, это ж вот яго завуць так, то есть вот туры там прапаганда все гэтае ведаюць, для іх это не сакрэт. Открываць публікацыі зноў жа такі, ось учора чытаю Усова, прабачце, што я ніколі не каментаваў, ён быў членам НАУ, ён дарэчы выступаў за санкцыі, ён быў у нашай камандзе, ён працаваў на гэта ўсё перыяд. Але Павел, не абражайцеся, ну чытаю ваш учора пост про Сенат. Что гэта такое? Гэта падман дэмакратыі, Сенат Польшы. Вы пераблыталі, дарэчы, у Польшы две палаты парламента, ёсць Сейм і Сенат, а вы кажаце Сейм. Так вось Сенат. Сенат прызнаў Координацыйную раду. Што ў гэтым дрэннага? Не, там же ж по тое, что не было дэмакратычнага выбараў у Координацыйную раду. Што вам перашкаджала удзельнічаць? Вось што вам перашкаджала удзельнічаць? Мы будуем інстытуты, мы робім, мы хоць штосьці стараемся стварыць праблемы для рэжыму, мы ствараем альтэрнатыву, мы гэту косць у горла ему ўстаўляем, да? Каб ён не мог лёгка заходзіць у міжнародныя інстытуты. Мы зараз у парламенцкай асамблеі Савета Европы, таксама як афіцыйная дэлегацыя, каб туды лукашысты не лезлі. Мы робім канкрэтную справу. Добра, дрэнна, але мы робім. А вы пішаце пасты і кажаце, ўсё дрэнна, і заўсёды ўсё дрэнна у Павла Усова. Таму, шаноўныя гледачы, вы глядзіце таксама Усова, ну у яго ўсё на адмоўнае. Мы стараемся будаваць. І я лічу, што это цяжкая праца, але это важная, стратэгічна важная. Это праца на будучыню, гэта не праца назад. Нават той пашпарт. Мне забараняе каманда увогуле каментаваць пашпарт. Кажа, гэта такі праект, які вось, ну, не спраўдзіцца, да? Не стрымлівайце сябе, Павел Павлович. Я не стрымаюся. Я скажу, да добра, што людзі ўзяліся і гэта рабілі. У іх жа была мара, у іх была мэта. Яны хацелі, каб гэты пашпарт быў, каб яго прызналі. У гэта уклалі свае чалавечы рэсурс. Ночы стварылі геральдычную раду, апрацавалі гэта ўсё, пазней надрукавалі. Ну гэта цяжкае пытанне. Можа я таксама хутчэй стрыманы песіміст, я бы сказаў так, наконт прызнання. Але гэта жа праца. Праца на добрае. Ну хтосьці мне скаментуйце зараз, што гэта дрэнна была, ідэя была дрэнная. Добра, ну, ідэя... не атрымалася. Окей, так за гэта зараз увесь бруд, усе какашкі кінуць на гэтых людзей. Не за тое, што не атрымалася, а за тое, я ж вот читаю таксама, что зараз гэты, ну фактычна как бы такі сувенірны документ прапануюць за 97 евро. Ну так можно не купляць. Не, ну это ж мы ж демократы, вы купите. Ну, что значит можно не куплять? Можно не куплять, а поговорить. А это самое ущипнуть за тое, что, а сказать про тое, что у китайцев на Алиэкспрессе можно было тое же самое за 2 бакса заказать. Добра, что была мэта, добра, что была мара, добра, что да яе шлі, зрабілі, дрэнна, что 97 евро. Згодны. Добра, давайте до іншых пытанняў. Вы сказали про важность того, что адбываецца унутры Беларусі, як мы будем гэта змяняць, як мы будем бараніць. Апошняе апытанне, якое правёў Рыгор Астапеній, Chatham House, і там ідзе про тое, что праўладных 33% зараз, нейтральных 41%, эканамічна незадаволеных 13% і прадэмакратычных 14%. Вы як ставіцеся да гэтых лічбаў і ў гэтай сітуацыі? Ці можна было чакаць іншых вынікаў, нейкага там галасавання, як бы мы там яго не назвалі, не да выбары ці яшчэ як? Ну, я чытаў іншую сацыялогію, мы атрымліваем з 4 крыніцаў. Chatham House гэта адна з крыніцаў. Іншае сацыялагічнае бюро, на жаль, мы не можам публічыць, бо гэта такія умовы аб канфідэнцыйнасці, дае 65% беларусаў выступае за дэмакратычнае кіраванне Украіне. 65% дэмакратычных. Таму тут сёння казаць пра сацыялогію ў Беларусі пры ўсёй павазе да Chatham House, ну вельмі цяжкая справа. Я перакананы ў тым, што, конечно, ёсць прыхільнікі ў Лукашэнкі, а тое, што большасць людзей не хоча жыць у гэтым абсурдзе, у гэтым цырку, да? Мы ўжо прапановваем перайменаваць, я не ведаю, можа раней хтосьці прапановваў цырк у цырк. Центральная избирательная республиканская комиссия. Нехай так и называются, правда? Но я не думаю, что абсолютная большасць беларусаў хоча працаваць, жыць у такой краіны, дзе, уявіце сабе, 1 мільён беларусаў з'ехала. І вось так праз паціск рукі. Это ж
кожны другі трэці, да, у Беларусі застаўся, і што ўсе задаволены, сем'і, родныя, блізкія, што іх блізкія з'ехалі, што шмат хто не можа вярнуцца, колькі людзей прайшло праз рэпрэсіі, думаць, яны прайшлі праз рэпрэсіі, думаць, о, які я быў дурны, да? Не, ён захаваў сваю пазіцыю, ён сёння не можа яе выканаць. Таму я ўсё ж такі тут зноў ж такі, вы размаўляеце з аптымістам. Я аптыміст, я не лічу, што менавіта так выглядае карціна. Але зноў такі вот сёння мы зараз размаўляем, калі людзі на выбарчых участках умоўных, все ў двукосці кажам, і альбо збіраюцца, альбо не збіраюцца. Я вам раскажу, што будзе ў выніку. У выніку атрымаецца, што 60-10% можа прыйсці, можа там 50 прыйсці, да? Ну, Лукашенко намалюе там значна большыя лічбы. З гэтых 50-60 прыйдзе яго такі ядравы электарат. Каля 30%, 25-30. І вось давайте матэматычна палічыце, ну, хто там, можа, мае калькулятор перад сабой. Атрымаецца, што Лукашенко можа атрымаць ад тых, хто прыйшоў на выбары, 50 плюс 1 голас. І што тады мы будзем казаць? Таму наша стратэгія была не таму, чтобы падтрымаць, легітымізаваць гэтыя выбары. Наша стратэгія была, каб ён не зразумеў, што ў яго нават з пункту гледжання фармальна, можа, нейкім сэнсе маральнага, там маралі не прыходзіцца гаварыць пра Лукашэнку. У яго будзе аргумент. А што вы хочаце? Ты дома засталіся. Яны, што? Ну, яны ўжо здаліся. Яны за мяне не галасуюць, але і нічога і рабіць тут не хочуць. Прыйшлі тыя, хто мяне падтрымлівае. І ў кожнай дэмакраты, мы ж ведаем, калі ў Польшы на выбары прыйдзе, напрыклад, там, я не ведаю, як у іх мінімум ёсць ці не, 50%, выбары адбыліся, хто набраў 50 плюс 1 голас, перамог. Вось так атрымаецца з Лукашэнкам. Таму трэба пайсці і паставіць супраць усіх. Бо ўсё роўна ён пакажа, што гэты выбар адбыліся. Але ўнутры сістэмы я ведаю, як былы чыноўнік высокага ўзроўню дакладная аб выніках выбарах ідзе Лукашэнку. Нават па пасольствах былі дакладныя, дзе Лукашэнку пісалі па кожнаму пасольству, што адбылося. Ідзе абсалютна такая ж, і пісала КДБ, бо саветнікі па бяспеке сядзяць у пасольствах. Напіша кожны участак, кожны раён, начальнік аддзела КДБ по раёну павінен будзе напісаць кіраўніку ўправлення абласнога, а той вышэй, і гэта будзе інфармацыя ў Карпенка, які прыедзе да Лукашенка. Лукашенко паглядзіць вынікі і скажа сёння вечары 88 хачу, на процент больш, чым Путін. Альбо 90, як ён на мазе сказаў. Вось так гэта выглядае. А калі, ну, ён павінен пабачыць, і Карпенка, і ўся гэтая сістэма, і Пяткевіч, якія сядзяць там побач. Ага, беларусаў 50% супраць усіх. Значыць, у іх праблема захавалася. А так у іх праблем няма. Скажу, все нормально, схлопнулось. Загаварыліся, забыўся нагадаць, як звычайна подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Народного антыкрызіснага ўправлення, аб'яднанага пераходнага кабінета і асабіста Павла Латушкі. Ну і безумоўна YouTube канал таксама яго, дзе ёсць усе апошнія свежыя і актуальныя навіны, каментары і гэтак далей. Ну і безумоўна не пропускайте Еўрарадыё, таксама ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропусціць нашыя наступныя эфіры са спадаром Павлом. Я вот думаю, нам все ж таки варта дамовіцца з ім, можа быць, які-нибудь раз на 2 тыдні рабіць эфіры регулярна, каб все ж таки не толькі ён нас скаваў за тое, што мы іншым даем слова, яму рэдка. Добра, я жартую. Спадар Павел, як аптыміст, скажите мне, ласка, учора Лукашенко заявіў про тое, что если кто-то оступился, кто-то запутался или был одурманен дикими фейками и вбросами, у каждого будет шанс вернуться к жизни. Сёння ён, здаецца, таксама нешта на гэтую тэму казаў, але я не пра гэта. Мне учора пасля вот з'яўлення гэтай інфармацыі адзін з людзей, супраць якога таксама там крымінальныя справы, які знаходіцца за мяжой, напісаў: ну, усё ж таки відаць на тое, што пасля выбараў будзе, як то ён напісаў, разрадка. Будзе разрадка? Я думаю, што она залежыць зноў жа такі ад сітуацыі ва ўкраіне. Лукашенко будзе глядзець, што робіць Путін, як развіваюцца перамовы Украіна-Расія пры удзеле Злучаных Штатаў Амерыкі, і ад гэтага будзе і фарміравацца ўнутраная палітыка Беларусі. Нейкія кропкавыя змены будуць, але я бы не выключаў, што яны могуць прапанаваць нейкую іншую форму вяртання беларусаў назад. І гэта звязана не з тым, што ён хоча, можа, палепшыць атмасферу ўнутры грамадства, але гэта звязана толькі з тым, што две галоўныя
галоўныя праблемы, выклікі, якія сёння ёсць у Лукашэнкі. Гэта дэмаграфія, гэта тое, што з'ехалі найбольш маладыя, падрыхтаваныя, матываваныя людзі, здольныя ствараць дабаўленую вартасць у эканоміцы краіны, і гэта велічэзны выклік, і гэта інфармацыя, якая паступае з Беларусі. Другая, і он сам, дарэчы, гэта пацвярджае. Ну і другая праблема – гэта адток капіталу. Яму трэба зрабіць гэтых два моцных крокі. Насколькі ён у стане гэта зрабіць, ну гэта трэба тады адмяніць гэтую камісію. Бо людзі разумеюць, што праз гэтую камісію праходзіць, значыць, ты ўсё роўно будзеш праходзіць нейкую працэдуру ацэнкі у іх разуменні прававой, але у нашым разуменні вельмі рызыкоўнай. Як гэтая камісія, дзе там уваходзіць Марзалюк, Азаронак, здаецца, да? Швед, які фактычна злачынец, які сядзіць на чале гэтай камісіі, як гэта не ацэняць. Сёння так, а заўтра так. Гэта ўсё рызыкі. І пакуль гэтыя рызыкі ім не ўдасца зняць, а мне падаецца, ім на гэта трэба вельмі папрацаваць, то нічога з гэтага не выйдзе. З іншага боку, давайте не будзем ідэалістамі. Мы не верымся ў 2019 год. Ну не верымся. Пакуль не зменіцца рэжым, мы не вернемся ў 2019 год. Не зарэгіструе ён незалежныя СМІ. Не усе, які зліквідаваў. Не зарэгіструе зноў 1800 пазаўрадавых арганізацый. Няхай пачне з саюза пісьменнікаў беларускіх, да? Які стваралі Купала і Колас. Ну вось, цікава, можа пачуе Пяткевіч, павяжыць дакладной. Ці ён адновіць дзейнасць апазіцыйных партый, 11 апозіцый. Он расказвае сёння, што у меня там апозіцыя ёсць, да? Якая апозіцыя? Усе партыі здэлегалізаваныя, да, апазіцыйную Беларусь. Гэта нерэальны сцэнарый. Ён гэтага ўжо ніколі не зробіць. Але нейкія кропкавыя захады будуць рабіцца. Я таксама думаю, але ўсё ж такі гэта ў большай ступені будзе залежаць ад сітуацыі ва ўкраіне. Калі не ўдасца дамовіцца, ён будзе выкарыстаны зноў Пуцінам у агрэсіўных дзеяннях. У моцных... Зараз усе чакаюць наконт захад 2025, да? Навучанню. Інфармацыі няма. Ну, не чулі ж, не было публічнай інфармацыі, калі яны адбудуцца. Восенню, ці то ў верасні, ці то... Яны запланавалі таксама, як будуць перамовы. Калі будуць перамовы окей, ну, тады вучэнні будуць, можа, на заходняй мяжы, там, дзесьці, там, на Літву, да? Калі дрэнна, значыцца, каля Украіны. І пачнуць накапліваць нейкія рэсурсы, ствараць гэтую пагрозу. На жаль, у нас сёння абмежаваны час, дакладней, не ў нас, а у спадара Павла Латушкі. У нас засталося 8-7 уже хвілінаў, таму да сённяшніх падзеяў, але якія будуць за межамі Беларусі, вось дакладна тут у Варшаве. Павел спяшаецца, да. Хацеў бы запрасіць усіх знайсці некалькі гадзін для Беларусі. Беларусы, якія сёння знаходзяцца за мяжой. Некалькі гадзін. Гадзіна, паўтары, 2 для Беларусі. Бо, ну, тут не трэба пафасных словаў казаць, я не буду дабаўляць. Дзе вы жывеце сёння? Ва ўсіх гарадах па свеце. Выходзьце на пікеты, вывесці чырвона-белы сцяг. Дашліце гэта ў незалежныя сродкі масавай інфармацыі, каб пайшла гэтая вось публікацыя, што беларусы супраць гэтых безвыбараў, што беларусы падтрымліваюць беларусы, якія ўнутры, беларусы падтрымліваюць палітзняволеных, якіх трымае ў якасці закладнікаў Лукашенка, што мы сіла, мы павінны паказаць грамадствам гэтых краін, што мы не змянілі пазіцыю. Паглядзіце, як адрэагавалі еўрапейскія палітыкі. Яны на нашым баку. А мы на чым? Мы будзем і тут сядзець на канапе, глядзець тэлебачанне, слухаць Еўрарадыё, я тут не супраць. Але таму у 12 гадзін пляц Трох Крыжоў у Варшаве пачынаецца акцыя, пазней яна ідзе да Каперніка і да замкавай плошчы. У 2 гадзіны форум «Беларусы годныя лепшага». Рэгістравацца яшчэ можна, там, можа, некалькі магчымасцяў засталося, таму вось 2 падзеі ў Варшаве. Тут, я думаю, найбольшыя акцыі будуць, але я, наколькі ведаю, больш, чым у 15 краінах яны адбудуцца. Дай Божа, і больш. Калі ласка, некалькі гадзін, гадзінку для Беларусі у гэтую нядзелю. Гэта важна. Гэта варта. Это не для нас, палітыкаў, не для мяне. Я заўсёды кажу, палітыкі змяняюцца. Дзяржава павінна заставацца. Інстытуты, якія мы ствараем, яны павінны заставацца. Бо гэта інстытут уплыву, уздзеяння у нашых інтарэсах. Бо, калі зноў жа такі, што Коордынацыйная рада працуе супраць інтарэсаў незалежнасці Беларусі? Не. Калі я прызнае польскі сенат, гэта дрэнна? Ну, я пытаюся зноў Усова, гэта дрэнна? Пра што мы дыскутуем, да? Калі прагаласавала 6,5 тысяч чалавек, да, гэта мала. Так, а як мы працавалі ўсе на гэта? Чаму толькі 6,5 тысяч чалавек? Можа, нам трэба як палітыкам уключацца і больш расказваць? І, можа, Усаву трэба быць кандыдатам і ўвайсці ў Коордынацыйную раду, а не заўсёды ўсё казаць. Гэта дрэнна. Уваходзьце, перамагайце, і Латушка будзе ў апазіцыі.
і я тады буду хадзіць і крытыкаваць Усава, як ён дрэнна вядзе справу Крызыны рады, як он дрэнна сфарміруе аб'яднаны пераходны кабінет, як он будзе на яго ўплываць. Гэта палітыка, а все іншае гэта просто так пагаварыць. І хто называюцца палітолагамі, але рэальна займаюцца палітыкай, для мяне таксама дзіўная рэч. Вы акрэсліцеся, альбо вы палітолагі і ацэньваеце, але тады у вас павінны быць сапраўды меркаванні не палітычныя, бо это палітычныя атакі. Альбо вы палітыкі. Вось таксама пытанне да Паўла Усава. Ён палітолаг ці ён палітык? Я яшчэ раз нагадаю, сёння о 12 гадзіне па варшаўскім часе пачатак марша, які пачынаецца на пляцы Трох крыжоў, потым ідзе да помніка Каперніка і на пляц Замковы. Будзе і Павел Латушка, і Светлана Тихановская, і шэраг іншых выбітных, знаных і вельмі вядомых людзей, якім варта давяраць, паслухацца іх. Та потым будзе форум у Варшаве, будзе паралельна, крыху пазней у іншых месцах шэраг іншых мерапрыемстваў. Будзе ладзіць і Вольная Беларусь на чале з Янонам Пазняком таксама сваю акцыю пікет. Будзе у моладзевым хабе таксама мерапрыемства, будзе шэраг іншых мерапрыемстваў. Это толькі Варшава. А у Польшчы практычна ва ўсіх вялікіх гарадах будуць адпаведныя акцыі беларусаў. У 15 краінах. Паглядзіце, дзе ў вашай краіне, у вашым горадзе нешта адбываецца, і, як сказаў Павел Латушка, ахвяруйце, калі можна так сказаць, хаця б некалькі гадзінаў. Гадзіны дастаткова, правда. І прыходзьце на кожную з акцый. Я не кажу, што толькі трэба прыйсці там, ці будзе Тихановская, ці Латушка. Прыходзьце тых, хто падтрымлівае Вольную Беларусь. Гэта важна, гэта дзеянне. Гэта дзеянне, гэта паказвае, што мы не здаліся. У кожных можа быць розная пазіцыя, але трэба дзейнічаць. Вось цікава, ці апаненты заклікаюць, прыходзьце на акцыю Тихановскай і Латушкі, ну і іншых вядомых палітыкаў. А я заклікаю, прыходзьце на акцыю Вольнай Беларусь. Вось гэта моя адкрытая пазіцыя. Наколькі, як вы лічыце, застрашванне можа спрацаваць у гэтай сітуацыі? Ну, яны ўжо некалькі разоў далі гэтыя сігналы, што яны будуць прыцягваць да адказнасці. Таму парык, калі няма прака, акуляры, маска, прыходзьце. Ну, гэта ж можна засці выхад. Ну, з акулярами і з маскай уже не атрымаецца пазнаць асобу. Мы нават учора ў офісе дыскутавалі, ці можна па зрачку там, да, акрэсліць чалавека. Але выхад знойдзем. Я думаю, што галоўная воля, жаданне. Чалавек зможа прыйсці і так, каб бяспечна было. Вуз прыклеіць. Маску Лукашенко. Алька піша: YouTube на тэлеку не працуе, няма інтэрнэту. Слава Богу, праз VPN гляжу, смартфон не падводзіць. Сапраўды, мы пра гэта папярэджвалі, і ў прынцыпе не хаваў гэта рэжым, што яны будуць, калі не абрубаць цалкам, то вельмі абмяжоўваць інтэрнэт, каб быў доступ. Таму, калі ласка, карыстайцеся VPN-ам, перадавайце тым, хто не ведае, як карыстацца, як это зрабіць, каб вы маглі паслухаць, паглядзець, тым больш, што шэраг мерапрыемстваў будзе ладзіцца у прамым эфіры, таксама транслявацца. Калі ласка, далучайцеся. Я дзякую спадару Павлу Латушку. Я яшчэ закончу. Незалежнасць, адказнасць, свабода. Не можа быць незалежнай Беларусі без свабоды. Таму нам трэба адначасова змагацца за свабоду і за незалежнасць. За незалежнасць і за свабоду. Адказнасць павінна наступіць, бо мы не будзем свабоднымі, калі над намі будзе сядзець злачынец. Дзякую вялікі. Павел Латушка, 12:00, пляц Трох крыжоў, ну і далей па маршруце, ну альбо ў іншым месцы, у іншым горадзе, у іншым краіне, але абавязкова нацапіўшы парык, маску, вуз і акуляры, выходзьце, каб каго турбуе бяспека, хто хоча адкрыта выйсці, выходзьце адкрыта. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.